маленькие хлопчики. Привітання, сябри. Навіть і не гляди сюди. Ну, Лесичок, ну дай хоть потримати. Ні за що ти зломиш. Нічого я не зламлю. Хіба перший раз? Пам'ятаєш, як ти узяла на хвилиночку мою машинку і зламала? А я весь день переживав. Але ж потім ти все починив. Однак ледь, тому навіть не наближайся. Ах ти так! Так, Ну і коли ласка, ну і гуляй один. Бе-бе-бе, скнара. а ти неуклюда. Бе-бе-бе. Чули? Эх, і кольки Лесика не просила, не дам. Ось як його уговорить. Доброго ранку, сябри. О, салют, Біята. Б'яточка, привітання. Як добре, що ти прийшла. А что такое? Лесик не дає мені з цацкою погуляти. Тому що тобі довіру нема. Але ж я не завсюди усю ламлю. Усьо буває. Тому зараз я і не дозволяю. Ось так, Б'яточка, я і живу. Одно розчарування. Не сумуй, Касечка, я поспробую за тебя заступиться. Поспробуй, будь ласка. Лесик, а пам'ятаєш, як ти випадково упустив мою любимую вазочку? Пам'ятаю, яна розбилася. Мені було вельми соромно. Але я тобі дарувала. Так, дякую тобі. А чому ж ти зараз не хочеш дарувати Касі? За одного тільки ранішого випадка. Думаєш, я неправильно роблю? Лічу, що з сябрами так нельга. Ех, мусить, ти справді маєш рацію. Дик який твій вивод? Треба усе виправити. Кася, даруй мені, що я тобі шкодував цацку. І що припоминав зламану машинку так само. З ким не буває. Кожен може помилитися. Навіть я. Тому ти можеш гуляти з моєю цацкою скільки завгодно. Ого, ви здорово! Дякую, Лесик! Тільки осторожно. Я буду вельми осторожненько, не хвалюйся. Ух ти, яка цацочка. П'ята, ти чарівниця, дякую. Коли ласка. А ми покуль мультик поглядим. Добрий мультик. Ага. Дякую, Лесик, за цацочку. Я нагулялася. І нічого не зламала? Ня, усе у повному порядку. Сам погляди. Це правди. Вось бачиш, а сумнівався у Касі. Больш довіру, Лесик. А чим займемося тепер? Давайте погутаримо. Давайте, а про що? Мне завсёды цікаво було. Ось є звиклі хатні любимці, так? Так, котики, собачки. Є ще попугайчики. Так. А бувають же і незвичайні. Ну, бувають. Мы про ленивцев, игуан, тараканов мадагаскарских недавно рассказывали. А зараз поглядім, кого ще люди тримають у своїх домах. Ось. Коли ласка, знайомтеся. Капібара. Ой, а кто это? Самая великая водяная свинка. Яна вырастает довжиню больше за метр. Ого, вось так хатний годованец. А вагой яна 50 килограммов. И чем яны сілкуються, цікаво, что такие великие становятся. Рослинами, садовиной да городниной. Это ж кольки усяго треба назапасить на зиму. Целый огород. Гаспадари вельмі любять гэтых сваіх гадаванцаў і лічаць іх самымі ласкавымі. Здорово. А кого яшчэ нязвыклага людзі трымаюць у сваіх домах? Шмат кого, наприклад, крокодилов. Крокодилов! Яны ж зубатые, ой-ой-ой. Але камусьці крокодилы вельмі падабаюцца. Страшноватенько нават глядзець. А некаторыя заводзяць змей і павукоў. Ой, уяўляю, сядзіш сабе такі на канапе, і тут усе твои крокодильчики, змеи, павучки прибягаюць і припаўзаюць да цябе. Мамочка, налей молочко. А насамрэч для іх трэба будаваць спецыяльныя дамкі. Называюцца яны тэрарыумы. Там падтрымліваецца прыемная для такіх экзатычных жывёл тэмпература і вільготнасць. І ўсё ж я без іх цудоўна б абышлася. І я. А я подумаю, ці не завесці мне такога міленькага калматенькага павучка з Касю рост? Ой, не трэба! Ты жартую. Ой. Давайте лепей мультик глядзець, а? Сапраўды, гэта лепей. Угу.
Сябры, хочаце, я правяду для вас віктарыну? Здорово! Давай, Бияточка, бо весь час я пытанні задаю. Паспрабую сам свае сілы. А пытанне складанае? Розныя. А калі мы не адкажам? Не хвалюйцеся, мы з гледачамі вам дапаможам. Добра, мы згодныя. Тады пачынаем. Увага! Першае пытанне гучыць так. Куды хаваецца сонца, калі надыходзіць ноч? Час пайшоў. Ну, яно ідзе адпачываць. Ну так, а куды? Можа, кладецца ў ложак? Ты што? Уяўляеш, які яму ложак патрэбны? Вялізны. А ты што думаеш? За гарызонт хаваецца і свеціць на другім баку зямнога шара. Я ў энцыклапедыі чытаў. Гэта ваш адказ? Так, Малайчына, Лесік, дзякуючы табе вы атрымліваеце 1 бал. Ура! А цяпер другое пытанне. Чаму мядзведзі, якія жывуць на поўначы, белыя? О, я ведаю, таму што на поўначы ўвесь час ляжыць снег, і белым мядзведзям лягчэй пад яго маскіравацца. Правільны адказ, Касечка, малайчына. І вы атрымліваеце 2 бал. Ура! адкуль ты ведала? Ну не ты адзін, энцыклапедыі чытаеш. Ой, як цікава, давай далей, Бетачка. Наступнае пытанне. Як правільна паводзіць сябе зімой на вадаёмах? Ой, ну як? Звычайна, бяры санкі ці канькі, ды катайся. Ага, а калі лёд тонкі? І што? Праваліцца можна, а вода холодная. Бррр. Ой, ну тады асцярожненька трэба. Спачатку праверыць, які лёд. Не, трэба спытаць дазволу ў дарослых. Без іх увогуле на рэчку не ісці. А гэта правільна. А самае галоўнае, калі зімой адліга, на лёд зусім не выходзіць. Малайцы, і вы атрымліваеце яшчэ 1 бал. Ой, здорава! У нас ужо 3 балы. Ну як, працягваем нашу віктарыну? Працягваем. Тады адкажыце, з якім горадам Беларусі звязана гісторыя пра загадкавую чорную панну? Час пайшоў. А з якім горадам? Люсік, ты ведаеш? Нешта я пра гэта Ну, чытаў. успамінай. Чорная Ну. чорная панна, яна гуляе па нейкім палацы. Так, і я пачынаю узгадваць. Гэта паданне, так? Так, але я не памятаю, які горад. Давай падказку гледачоў папросім. Давай. Сябры, з якім горадам звязана паданне пра чорную панну? Што вы кажаце? А, з Нясвіжам! Сапраўды, гэта чорная панна Нясвіжа. Так, Бета? Абсалютна правільны адказ. Ой, клас! Дзякуй, сябры! І з дапамогай гледачоў вы атрымліваеце 4 бал. Ура! Вы цудоўна справіліся і адказалі на ўсе пытанні. А які нам за гэта прыз? Цікавы мульцік. Глядзі. Вось і падышла да завяршэння наша ранішняя вясёлая і цікавая праграма. Так, час збірацца на заняткі. І бегчы ў школы ці садкі. Вучыцеся добранька, дзяўчынкі і хлопчыкі, набывайце веды. А калі побач добрыя сябры, вучыцца заўсёды весялей. Да пабачэння! Бывайце і пра нас не забывайце. Сустрэнемся з самага ранку. У нашым добраранку!